Новыя звесткі пра зніклага Анатоля Котава, былога чыноўніка і дыпламата. Котаў пакінуў Турэччыну праз порт Трабзон у Чорным моры, паведамілі турэцкія журналісты. Маршрут Котава выглядае так. 21 жніўня ён вылецеў у Стамбул з Варшавы ў 9:15 раніцы. У стамбульскі аэрапорт ён прыляцеў у 13:49. У той жа дзень ён вылецеў у турэцкі горад Трабзон на паўночным усходзе Турэччыны. Гэта партовы горад, недалёка ад узбярэжжа Грузіі і Расеі. Тэрыторыю Турэччыны ён пакінуў у 18:35 праз марскі памежны пункт Трабзона. Далейшы яго маршрут невядомы. Котаў быў на сувязі з роднымі і калегамі, а пасля 21:30 па польскім часе перастаў выходзіць на сувязь. Разглядаем версію такой неафіцыйнай экстрадыцыі. Гэта калі фактычна магла адбыцца нейкая такая незвычайная сітуацыя, у якой Анатоль фактычна мог быць затрыманы ці прымусова неяк вывезены з тэрыторыі Турцыі. Магчыма, чалавек быў не ў стане непрытомнасці у гэты час. Анатоль Котаў былы беларускі чыноўнік. Ён працаваў у амбасадзе Беларусі ў Польшчы, дырэкцыі еўрапейскіх гульняў. У 2020 годзе ён падаў у адстаўку і пераехаў у Польшчу. У 2024 годзе Котава завочна асудзілі ў Беларусі па палітычных артыкулах на 12 гадоў пазбаўлення волі.